ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні у касцёле адзначаем 33-ю звычайную нядзелю. Ужо наступная нядзеля будзе нядзеляй Хрыста Вавадара Сусвету. Паволі заканчваецца літургічны год у касцёле. Гэты час канца літургічнага года будзе звязаны з прыпамінаннем нам таксама аб тым, што нашае жыццё калісьці на зямлі скончыцца. Аб гэтым таксама молімся за памерлых у лістападзе. Падчас гэтай святой імшы я малюся за ўсю нашу парафію. Агарняем гэтай малітвай усіх хворых, усіх церпячых, усіх патрабуючых з нашай парафіі. Таксама молімся аб жыцці вечным для ўсіх памерлых, якія таксама належалі да нашай парафіі. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я думкай, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, я вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх ангелаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу, а на землі спокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молімся. Пане наш Боже, учыні, каб мы з радасцю Табе служылі, бо толькі ў самаадданым служэнні Табе, стварыцелю ўсяго добрага, мы можам знайсці трывалае і поўнае шчасце. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Читання книги пророка Даніеля. Повстання у той час Міхал, князь великий, який стоїть для оборони синов народу Твого, і надійде тяжкий час, якого не було з того моменту, коли починали існувати народи, аж до гэтай пори. І у той час збавиться народ Твой, кожний, кого знайдуть записаним у книзі, і многие з тих, хто спить у пилі земним, обудяться. Одни до вічного життя, другие на вічную ганьбу. І тыя, хто мудрі, будуть взять, як святіли небосхилу, а тыя, хто научить многих справедливості, як зорки на вічную вічність. Гэта Слово Божие. Заховай мяне, Боже, бо на Цябе спадзяюся. Заховай мяне, Боже, бо на Цябе спадзяюся. Пан частка спадчыны маёй і келіха майго, Ён лёс мой трымае. Пана я маю заўсёды перад вачыма. Ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Захавай мяне, Боже, бо на Цябе спадзяюся. Там урадуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна. Бо не пакінеш душы маёй у адклані, і не дасі святому Твайму убачыць тленне. Захавай мяне, Боже, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўнаты радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Боже, бо на Цябе спадзяюся. Чытанне паслання да габрэяў. Кожны святар штодзённа стаіць у служэнні і шмат разоў прыносіць адны і тыя ж ахвяры, якія ніколі не могуць знішчыць грахоў. А Езус Христус, прынёсшы адну ахвяру за грахі, назаўсёды сеў праваруч Бога, чакаючы таго часу, калі ворагі ягоныя будуць пакладзены, як падножжа ног ягоных. Бо Ён адной ахвярай назаўсёды зрабіў дасканалымі тых, каго асвячаюць. А дзе ёсць прабачэнне грахоў, там ужо няма ахвяры за іх. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Єзус сказав своїм вучням: у тыя дні пасля таго ўціску зацьміцца сонца і месяц не дасць святла свайго, і зоркі будуць падаць з неба, і сілы нябесныя пахіснуцца. Тады ўбачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці на аблоках з вялікаю сілаю і ў славе. Ён пашле тады анёлаў сваіх і збярэ выбраных сваіх ад 4 вятроў, ад краю зямлі да краю неба. Вучыцеся на прыкладзе смакоўніцы. Калі галінка яе становіцца ўжо мяккай і распускаецца лісце, ведаеце, што блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце, што адбываецца гэта, ведаеце, што блізка ён пры дзвярах. Сапраўды кажу вам, не міне пакалення гэтае, пакуль не адбудзецца ўсё гэта. Неба і зямля прамінуць, а словы мае не прамінуць. А пра дзень той або гадзіну ніхто не ведае, ні анёлы ў небе, ні сын, а толькі Отец. Гэта слова Пана. Набліжаецца літургічны канец года, як я ўжо казаў на пачатку святой імшы, і касцёл нам дае чытанне. Калі мы сёння уважліва ўслухаліся гэтыя словы, то можам паддацца пэўнай спакусе. Першая спакуса – гэта вось, напэўна, спакуса такога страху. Спакуса пэўнага жаху з тых чытанняў, што вось мы чулі. У кнізе прарока Даніэля былі такія словы, якія могуць сапраўды напалохаць. Менавіта, што адбудуцца вялікія беды, што адныя будуць вось з тых, хто спіць, абуджаныя на вечную ганьбу. І што гэта будзе цяжкі час, які надыдзе. Таксама вось у гэтым Евангелі, толькі што якое чулі, у тыя дні будуць пахіснуцца нябесныя сілы, зоркі будуць падаць з неба, розныя катаклізмы, розныя таксама выпрабаванні. І гэта можа быць такое для нас спакусай, што вось гэты час мы можам думаць, што сапраўды гэты час, калі прыйдзе Христос у другі раз, гэта страшны час. Гэта час, якога трэба палохацца, час, якога трэба вось, можа, нейкім чынам баяцца, хавацца і асцерагацца усялякай магчымасцю, якая толькі ёсць. Другая вось менавіта спакуса, што калі вось мы чуем такія словы, што цяжкія часы, цяжкі час, беды, войны, то мы можам сапраўды вось палічыць, што гэта вось той момант, у якім мы жывём. Но глядзіце, хвароба, якой, можам сказаць, ніколі не было, правда, пандэмія. Тое, што робіцца і тое, што перажываем у Беларусі, таксама людзі кажуць, што не памятаю, увогуле такога ніколі не было. Тое, што жывём вось у тым стане, якім жывём зараз, многія кажуць, так цяжка, так псіхічна, духоўна не вытрымліваем, і гэты негатыў, такога ўвогуле ніколі не было. Недаўна вось размаўляў з адным старэйшым чалавекам, ён кажа, што пражыў ужо вось каля 80 гадоў, кажа, што такога стану, якім мы зараз жывём, я ніколі не памятаю, каб было так дрэнна. І гэта так сапраўды яшчэ адна спакуса, бо калі углядзімся ў гісторыю, вось гісторыю, напэўна, на хрысціянства, гісторыю сучасную, якіхсьці бліжэйшых 2000 гадоў, то на працягу ўсёй гісторыі хрысціянства былі тыя, якія казалі, што мы жывём
у апошнія часы. Жывём вось гэты час, напэўна, час таго моманту, калі гэты свет даходзіць да свайго канца. Калі будзе вось канец света, то толькі, напэўна, у наш час. І штосьці ў гэтым сапраўды так, браты і сёстры, ёсць, бо добра мець гэтую свядомасць, што канец света, калі ён надыдзе, то ён будзе для нас, гэта, для кожнага з нас гэта асабістая сустрэча з Богам, але для кожнага з нас гэта, канешне, момант нашай смерці. Тады ўжо для нас час не будзе чымсьці такім важным, бо гэта час перастане існаваць. Мы адразу апынёмся перад Богам, перад Яго судом і станем такімі, якімі мы ёсць, з тым, з чым мы вось знаходзімся зараз, у гэты момант. І таму сённяшняе чытанне вельмі важна, каб таксама паставіла перад намі гэтае пытанне. Ці гатовы я на той момант, калі я прадстану пред маім Богам? Ці гатовы я сустрэцца з Христом вось зараз, сёння, у гэты момант, выходзячы з касцёла, а можа вось нават, хто яго ведае, які метэарыт ці штосьці іншае зараз можа з намі здарыцца ў гэтую хвіліну. Ці завяршыў я ўсе вось свае зямныя справы? Бо вельмі часта мы жывём так, што гэты момант сустрэчы з Богам мы дзесьці вось менавіта адкладваем і лічым, што вось калі мы будзем, як кажуць вельмі часта маладыя людзі, да якіх там звяртаюся, якія нібыта запісаны часамі каталікамі ў нашай картатэцы, і ходзім да іх з душпастарскім калядным візітам, а пытаюся, кажуць, як будзем старыя, то будзем хадзіць у касцёл, зараз у нас ёсць што рабіць. Можа такой магчымасці і не здарыцца, што будзеце старыя, што будзе гэтая магчымасць пайсці ў касцёл. І сёння вось добра, каб мы таксама падчас гэтай святой імшы, у гэтай літургіі слова, убачылі яшчэ пэўную рэч, што сустрэча з Христом, сустрэча з Богам і яго другое прыйсце, у якое мы кажам, што мы верым, што мы гэтага прыйсця чакаем, і узгадваем гэта некалькі разоў падчас святой імшы ў літургіі, каб гэты прыход Христа, ён не быў для нас страшны, каб гэтая сустрэча з Христом не была для нас чымсьці жахлівым. А наадварот, каб мы гэтай сустрэчы прагнулі, каб мы гэтай сустрэчы чакалі, ось ужо неўзабаве будзе адвент, будзем спяваць гэтыя песні, у якіх будзем прасіць Христа, каб ён прыйшоў, будзем казаць вось так, як казалі першыя хрысціяне: «Мараната, прыйдзі хутчэй». І ці так сапраўды мы будзем спяваць гэта шчыра? Ці сапраўды мы хочам, каб Христос вось менавіта прыйшоў? Ці мы сапраўды хочам з ім сустрэцца? То есть вось такія разважанні былі звязаны з жыццём чалавека, калісьці вось разважаў над Евангеліем, фрагментам, у якім ёсць словы Езуса, у якій кажа, што калі не станеце як дзеці, не ўвойдзеце у Божае валадарства. І вось гэта таксама звязана, праўда, з гэтым Божым валадарствам, ці імкнёмся мы да яго, ці не. І вось так думаючы, з моладзю, калі сустракаемся, то яны жывуць зараз, ведаеце чым, толькі вучобаю, бо гэта вялікі стрэс, бо гэта трэба залічыць экзамены, трэба гэтыя добра вучыцца, каб мець адзнаку, каб паступіць у правільны вуз, каб атрымаць гэтую адукацыю. І гэта нашмат гадовых жыцця ўжо як бы запланаваны план. Яны гэтым жывуць, і гэта сапраўды перажыванні такія, якія, хто вучыўся, добра ведае, гэта праўда, што трэба залічыць гэтыя экзамены. І гэта шмат забірае высілку, колькі начэй не спіць. Гэта вось так жыве малады чалавек. Пазней гэтае сярэдняе пакаленне, яно жыве тым, што трэба працаваць. Трэба працаваць, трэба пабудаваць дом, трэба вось менавіта, каб гэтая праца, каб заробак, каб грошы, каб гэтая стабільнасць была, каб была забяспечаная старасць. А ў старасці людзі ўжо вельмі часта папросту жывуць тым, што аплакваюць
свае грахі, сваё жыццё, што можна было зрабіць, і гэтага не зрабілі, што зараз часу на гэта няма, што гэтыя магчымасці, яны страчаныя. І вельмі часта так сустракаю людзей, якія жывуць тым, што ну, вось гэта згублена, гэты час ужо мінуў. А дзеці, вось, якія сапраўды яшчэ, якія не турбуюцца, што ім прыйдзецца здаваць нейкія экзамены, я лічу, наадварот, самымі шчаслівымі. І Христос менавіта вось у той момант кажа, што калі не станеце, як дзеці, не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае. Калі не будзеце жыць вось зараз, тут і цяпер, калі не будзеце вось гэтай магчымасцю карыстацца, увайсці ў нябеснае валадарства зараз, то мы вельмі шмат на гэтым губляем. Сёння, дарагія браты і сёстры, хай вось гэтае слова не будзе для нас нейкай страшнай рэчу, якую мы пачуем, а наадварот, хай дасць нам надзею, хай узмоцніць нашыя сілы і хай узмоцніць нашае прагненне, каб мы прагнулі сустрэць Хрыста з радасцю, каб мы маглі сказаць яму: прыйдзі, Божа, хутчэй, прыйдзі зараз, мы цябе чакаем. І хай так сапраўды станецца. Амен. Паўстанем, вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Христа, Святого Святого, Єсносутного Отцу, кого все здалося, і стався чоловік. Адорныя надзеі вечнага жыцця, узнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця ўсіх людзей. Молимся за святы костёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Молимся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Молимся за моладзь, якая удзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць наблізіцца да Хрыста. Цябе просім. Молимся за ахвяраў розных шкодных звычак, каб яны знайшлі у сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Молимся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молимся о Божым благословленні і патрэбных ласках для Юзефа. Цябе просім.
Молімся за нас тут собраних, каб ми розпознали у Божім Слові шлях до вирішення наших щоденних проблем. Тебе просим. Молімся за ўсіх хворых з нашай парафіі, молімся за лекараў, молімся таксама за ўсіх памерлых з нашай парафіі. Божа, дай ім вечнае жыццё, Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы ўмелі прыняць Тваю дапамогу. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Ласкавы Ойча, няхай ахвяра, якую мы Табе складаем, навучыць нас жыць для Цябе і дапаможа нам дасягнуць вечнага шчасця. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. Угору сэрца. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа, у Табе мы жывём, рухаемся і існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяёмся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, неба і зямля, полныя хвалы Твоёй. Осанна на вышинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа.
Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство. Як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні наши, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, а нари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пане, я не варты, і ўвайшоў да мяне, але скажы ты. Баранку
Помолимся. Боже, узмоцненные сакраментальными дарами, покорно Тебе просим, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб ім, павялічыла ў нас любоў да Цябе і да бліжніх. Праз Христа, Пана нашага. Присядьте, послухаем объявы. Дякую кожному з вас за допомогу, за ахвяру на користь костьола, кляштара. Дякую всім тим, хто прибирав на гэтым тыдні ў касцёле. На працягу усяго месяца лістапада перад вячэрняй святой імшой штодзённа 17:10 адбываецца ружанцовае набажэнства за памерлых, а затым святая імша за памерлых. Нагадваем, што сёлета гэты месяц лістапад, праз увесь месяц лістапад можна атрымаць поўны адпуст за памерлых. Каталіцкія біскупы Беларусі просяць правесці збор грашовых ахвяраванняў для дапамогі мігрантам, якія ў гэты час знаходзяцца на дзяржаўнай граніцы. І з гэтай справай тут ужо по-рознаму я чуў розныя галасы ад нашых парафіян. Ведаеце, калі ласка, дапамагаць і ахвяраваць, гэта заўсёды была справа ў касцёле дабравольная. Калі хтосьці жадае, хоча і можа, то у нас ёсць скарбонка гэтай дабрачыннай арганізацыі «Карытас», якая знаходзіцца напрыканцы касцёла. Гэта вось адна з тых арганізацый, якой у касцёле я сапраўды давяраю, калі пераказваем ім грошы. І ў гэтай справе няхай кожны вырашыць для сябе сам. Гэты ліст біскупаў, ён ёсць на Catholic Bind, ёсць таксама спасылка на нашай старонцы, можна з ім азнаёміцца, яго прачытаць. Яшчэ адна навіна, больш такая радасная, вясёлая. Прэзбітарскае пасвячэнне нашага брата Владзіслава Мінько адбудзецца ў суботу 27 лістапада у нашай святыні о 11 гадзіне. У нядзелю 28 лістапада о 12 гадзіне ў Мінску у парафіі Маці Божай Буцваўскай адбудзецца яго прыміцыйная святая імша. У нашай парафіі ён пазней прыедзе таксама і будзе ўзначальваць святую імшу ўжо 5 снежня, таксама о 12 гадзіне. Просім аб малітве за нашага брата, каб мы маліліся гэты час, калі яму трэба падрыхтавацца да гэтага прэзбітарскага пасвячэння, час таксама, калі ён будзе перажываць рэкалекцыі, і далей маем надзею, што будзе служыць святаром, застанецца ў нашай парафіі. На гэтым тыдні мы адзначаем 16 лістапада ў аўторак успамін Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Міласэрнасці, Маці Божай Вастрабрамскай. 17 лістапада у сераду свята святой Эльжбеты Венгерскай, апякункі братоў і сясцёр з францішканскага ордэна свецкіх. Таксама запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, таксама наведайце нашу старонку ў інтэрнэце, дзе можна прачытаць гэтыя аб'явы, яшчэ іншую інфармацыю. І яшчэ сёння запрашаю сястру Фаустыну да мікрафона, якая скажа для нас некалькі слоў, калі ласка. Хвала Христу. Думаю, нам з сестрою Ігнацыяй не трэба прадстаўляцца, вы нас ведаеце. Адзінае, што можа хтосьці забыўся, мы сёстры місіянеркі святой сям'і. Можа хтосьці памятае, можа хтосьці забыўся. Наша кангрэгацыя была заснаваная благаслаўлёнай Баляславай Лямант тут на тэрыторыі Беларусі, у горадзе Магілёве, на пачатку 20 стагоддзя. І благаслаўлёная Баляслава хацела, каб нашыя сёстры, каб мы былі такімі апосталкамі адзінства сярод тых, да каго пасланыя. Сёння мы з вамі бачым, колькі болю, колькі няшчасця прыносяць розныя падзелы, правда. Падзелы ў грамадстве, падзелы ў сем'ях, падзелы, можа, ў працы, падзелы таксама ў хрысціянстве. І благаслаўлёная Баляслава таксама гэта бачыла і зрабіла сваімі словы Езуса, каб усе былі адно.
І на сённяшні дзень сёстры служаць у 5 месцах на тэрыторыі Беларусі, служаць як катэхеткі, тут бачыце, закрыстыянкі. Таксама у Баранавічах мы праводзім святліцу для дзяцей розных канфесій. Розныя дзеці да нас прыходзяць, і католікі, і праваслаўныя, у большасці нават праваслаўныя. Таксама праводзім сталовую для бедных у Баранавічах. А ў парафію святого Казіміра сёстры прыехалі ў 2003 годзе, то есть былі ад самага пачатку парафіі. Хто з вас тут ад самого пачатку, то хіба што памятае шмат розных сясцёр, і сястру Валерыю, сястру Фабіяну, которые прыехалі самымі першымі ў парафію. І вось мы сёння з сястрой Ігнацыяй таксама тут ёсць. І сёння да вас мы прыходзім з такімі вось календарамі на 22 год, якія называюцца «Знайсці сябе ў сэрцы Бога». Кожны з вас, кожны з нас у гэтым сэрцы Бога запісаны ад самого пачатку. І гэта пра цябе, сястра, пра цябе, брат. Ён сказаў: «Не бойся, бо я адкупіў цябе, назваў цябе па імені твайму. Ты мой, ты моя». І сёння ён кажа да цябе: Вольга, Наталья, Оксана. Сёння ён кажа да цябе: Сергей, Валера, Віталік. Не бойся, ты мой, ты моя. І можа ты ў сваім жыцці чуў альбо чула часам іншыя словы. Каму ты такі патрэбны, нічога з цябе не атрымаецца. Альбо ты грамадству патрэбны толькі калі ў цябе будзе адукацыя, праца, становішча. А сёння хоча Бог да цябе прабіцца з іншымі словамі. Ён табе кажа, што цябе любіць незалежна ад таго, што ў цябе атрымалася, што не атрымалася. Ён кажа табе, што яго любоў да цябе ніколі не скончыцца, што б у тваім жыцці не адбывалася. Ён кажа табе, што на яго любоў не трэба заслугоўваць. Яна бясплатная, яна даецца проста так. І мы вельмі спадзяемся, што вось гэтыя календары дапамогуць у адкрыванні такой Божай любові. Тут ёсць цытаты са Святога Пісання пра Божую любоў на кожны месяц. Ёсць таксама адмысловыя заданні, которые, я спадзяюся, дапамогуць у тым, каб гэтую Божую любоў у сваім жыцці сапраўды адкрыць і гэтай любоўю жыць. Пасля імшы можна будзе ў канцы касцёла за ахвяру ўзяць такія календары, можна будзе таксама ўзяць малітвы, там ёсць пра заступніцтва благаслаўлёнай Баляславы, каб маліцца аб еднасці, калі хтосьці яшчэ не мае. І можна будзе запісаць свае інтэнцыі, каб сёстры маліліся. Дзякуй вялікі, поспеху ў адкрыванні Божай любові. Хвала Христу. З свайго боку хочу сказаць, што каб мы таксама падтрымліваліся нашых сясцёр малітваю, каб я заўсёды кажу, каб мы маліліся, каб у нас было гэтых сясцёр яшчэ больш, каб у нас было калісьці ўжо 3 сястры, і яны паслугівалі яшчэ больш у нашай парафіі. На гэты час, на гэты тыдзень, які надыходзіць, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святы. Идите у супокоя Христа. Святый Арханёле Михайле, бережи нас у змаганні, супраць спакусу и пастак злого духа. Будь нам обороной, як войско небесное.